На чыгуначным вакзале Гомеля асабліва шматлюдна. Першыя вясновыя кветкі, ваенныя песні, самыя прыгожыя сукенкі ў дзяўчат і начышчаныя да бляску армейскія бляхі ў мужчын. Усё нагадвае сустрэчу вялікіх герояў у маі пераможнага 45-га. Доўгачаканы цягнік падыходзіць да станцыі. Толькі невялікая карэкціроўка. Ён агітацыйны. А пасажыры не салдаты тых часоў, а ўнукі і праўнукі ветэранаў вялікай айчыннай, творчая моладзь рэспублікі, актывісты БРСМ і іншых грамадскіх арганізацый. У заставе цягніка і вагон-музей з выставачнай экспазіцыяй ваенных гадоў. На дзвюх адкрытых платформах размешчана ваенная тэхніка. Агледзець яе могуць усе жадаючыя. Неспроста первая остановка крупная такая, это Гомельщина. Ведь именно с Гомельщины началось освобождение Беларуси. Поэтому мы, достойная честь нам принять первыми поезд. Молодежь очень активно откликнулась на призыв поддержать эту акцию. Потому что сейчас можно все вот эти инсталляции, флешмобы. И тем более, что все это происходит в антураже Второй мировой войны. И проблем в организации этого мероприятия никаких не было. Молодежь очень активно поддержала инициативу Белорусского республиканского союза молодежи. Далей по плану сустрэча пасажыраў агіцягніка з жыхарамі абласнога цэнтра на мітынгу ля мемарыяла Алеі Герояў. Затым наведванне ветэранаў вайны, якія знаходзяцца на лячэнні ў Гомельскім абласным клінічным шпіталі інвалідаў айчыны вайны. Моладзь павіншавала старэйшае пакаленне з вялікай падзеяй і прадставіла святочны канцэрт. Ежегодна праходзіць лячэнне ў госпіталі прыкладна 2,5–3 тысячы ўдзельнікаў Вялікай Отечественной вайны і лісак ім прыраненых. І што очень прыятна, што вот эти акцыі, которые сегодня проводяцца с участием БРСМ, они помогают нашим ветеранам не только медицинскую помощь получить, но и эмоциональную поддержку. То есть они получают эту поддержку для того, чтобы лекарства лучше действовали и чтобы они быстрее поправлялись. Поэтому акции такие нужны, они очень хорошо помогают нашим ветеранам. Наступны прыпыначны пункт агіцягніка Жлобін, затым Магілёўшчына, Мінск, Орша, Віцебск, Ліда, Гродна, Баранавічы. Канцавы пункт – горад-герой Брэст. Менавіта ў такой паслядоўнасці вызвалялі нашы дзеды і прадзеды беларускі край ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Вольга Славіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».